ранцы, сябры! Мяне зовут Софія, і ви глядите «Разумную раніцу». І ми разом з вами будемо шукати адкази на цікаві питання. Хто такі Франциск Скарына? Напевно, кожен беларус адкаже, што гэта наш славуты першадрукар. І будзе мець рацыю. Вядомы палачанін сапраўды стаў рэвалюцыянерам у справе распаўсюджвання кніжнага слова ва ўсходняй Еўропе. У 1512 годзе Франциск Скарына стаў доктарам медыцыны ў Падуанскім універсітэце, а 6 жніўня 1517 года ў Празе выдаў першую друкаваную беларускую кнігу «Псалтыр». Скарына не толькі першадрукар, а светнік, гуманіст, пісьменнік, грамадскі дзеяч, прадпрымальнік, вучоны-медык. Гэта ўсё ён, Франциск з Полацка. Імя гэтага выбітнага гістарычнага дзеяча Беларусі носяць вышэйшыя дзяржаўныя ўзнагароды нашай краіны. А сапраўднае сховішча ведаў і мудрасці нацыянальная бібліятэка таксама названа ў гонар Скарыны. А што яшчэ мы ведаем пра Франциска Скарыну? Найперш, калі ён нарадзіўся. Па падліку вучоных, прыкладна, гэта адбылося ў 1490 годзе. Ёсць меркаванне, што першым імем Скарыны было Георгій, а імя Франциск ён атрымаў пазней. Але адзінства сярод вучоных на гэты конт пакуль няма. Вядома, што паходзіў славуты першадрукар даволі заможнай сям'і. Ягонага бацьку звалі Лука Скарына, які меў у Полацку ўласную зямлю і гандлёвую справу. А старэйшага брата Франциска, Івана, увогуле называлі мешчанінам Віленскім, які таксама працаваў разам з бацькам. Уключаўся ў сямейны бізнес і Скарына, што, магчыма, дазваляла яму вучыцца за мяжой. Жонка ў Франциска Скарына была. Яе звалі Маргарыта. Яна заўчасна памерла. І ў Скарына застаўся сын Сімеон. Месца пахавання самого Франциска Скарына дакладна невядома. Некаторыя крыніцы ўзгадваюць доктара і садавода Сімеона Руса з Полацка. Магчыма, сыну першадрукара у спадчыну дасталася і любоў да гэтых прафесій. А мы атрымалі ў спадчыну невымоўны культурны скарб друкаванага Скарыны слова. Дарэчы, паглядзець на подліннікі скарынаўскіх выданнях можна ў музеі кнігі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Друкар любіў пакрэсліваць, што ён Франциск з Полацка. Добрая традыцыя. Пра ўсё гэта вам распавяла Сафія з Вялікіх Матыкалаў. Добрага дня, сябры!